Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Праспяваем гімн разам. Гомель далучыўся да рэспубліканскай акцыі. ДАІ Беларусі 90 гадоў. Супрацоўнікі ДАІ Гомельшчыны адзначылі прафесійнае свята. Шанс стаць маці. Спрошчаны парадак прадстаўлення бясплатных спроб эка. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Разом з братамі, мужнавякамі мы баранілі родны парог. Акцыя «Праспяваем гімн разам» стала кульмінацыяй святкавання Дня незалежнасці ў Беларусі. Роўна ў 22:55 першыя акорды гімна загучалі па ўсёй рэспубліцы, аб'ядноўваючы ў адзіным парыве тысячы беларусаў. Гэта самае масавае выкананне галоўнай кампазіцыі суверэннай дзяржавы. Людзі розных узростаў і прафесій праспявалі галоўныя словы, уклаўшы ў кожны радок любоў да радзімы і павагу да яе гісторыі. Исполнение гимна, конечно, это очень важный момент, и тебя переполняет эмоции, тебя переполняет чувство гордости за твою страну, и, конечно, тебе хочется гордо его петь, громко, чтобы все это слышали и пели все вместе. Мы считаем, что это очень объединяет всех людей этим вечером. Очень масштабно на самом деле. Ждали очень вечера. Вот. Мы хотим вместе, с семьей, дети остались дома, но мы хотим спеть со всей страной гимн. Завяршэннем свята стаў феерверк, які размаляваў неба над Гомельшчынай. На гэтым тыдні Дзяржаўтаінспекцыя Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі адзначыла 90-годдзе з дня ўтварэння. У апошнія гады ДАІ істотна змянілася. Захаванне жыцця і здароўя грамадзян і іх маёмасці – адзін з прыярытэтных напрамкаў у галіне дарожнага руху. У гонар свята ўзнагародзілі лепшых інспектараў ДАІ рэгіёна, а таксама ветэранаў, якія многія гады аддалі службе на дарогах. Падрабязнасці далей у сюжэце. Штодзённы контроль і аналіз дарожнай абстаноўкі – зона адказнасці старэйшага інспектара аддзела маніторынгу Александра Курдзесева. У шэрагах органаў унутраных спраў ён ужо больш за 10 гадоў, а ў Дзяржаўтаінспекцыі працуе з 2017 года. Сам Александр прызнаецца, галоўная матывацыя ў яго працы – гэта не проста выкананне службовага абавязку, а рэальная магчымасць прыйсці на дапамогу людзям. Служба в ГАИ, опять же повторюсь, всегда на первом плане сотрудники стоят, всегда первые приходят на помощь, в качестве первых нарядов, первого экипажа. Служба в милиции в целом, не только в ГАИ, это престижно и достойно. И для каждого мужчины это честь носить погоны офицера. За 90 гадоў свайго існавання Дзяржаўтаінспекцыя прайшла велізарны шлях ад невялікіх падраздзяленняў да магутнай структуры, якая забяспечвае парадак на дарогах. Але якой бы сучаснай не была тэхніка, галоўнае – гэта людзі. Мерапрыемства аб'яднала як дзеючых супрацоўнікаў ДАІ, так і ветэранаў службы. Я начинал службу в 1982 году в Жлобинском РОВД. Значит, с 1983 года работал в ГАИ, начинал с должности старшего инспектора ДПС. Дослужился до начальника ГАИ, которым проработал 10 лет в Жлобине. Все совершенствуется, и более современные виды транспорта. Если у нас были на то время ВАЗ-2101 и ВАЗ-2109 автомобили патрульные ГАИ, то сейчас и более современные. Інспектары ДАІ рэгулярна аказваюць дапамогу тым, хто трапіў у цяжкае становішча. У зімовы час выцягваюць аўтамабілі са снежнага палону. У летнюю спякоту забяспечваюць вадзіцеляў пітной вадой. За апошнія 20 гадоў удалося дамагчыся значнага змяншэння колькасці ДТЗ. Сотрудниками госавтоинспекции Гомельской области каждодневная работа, она позволила достичь желаемого результата. По итогам 6 месяцев мы имеем уменьшение количества зарегистрированных дорожно-транспортных происшествий, а также уменьшилось количество погибших и раненых в дорожно-транспортных происшествиях людей. Поэтому та работа, которую мы выполняем, она дает свой положительный и желаемый результат. За 90 гадоў існавання ў Дзяржаўтаінспекцыі абнавілася форма, аўтапарк і матацыклы ДПС. Развіваецца інтэлектуальная сетка відэаназірання, якая ў рэжыме 24/7 дапамагае знаходзіць парушальнікаў і расследаваць ДТЗ. Але нязменным застаецца тое, што бяспека на дарогах пад надзейнай абаронай. Владислава Галабокіна, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». 23 жыхары Гомельскай вобласці атрымалі ганаровае званне «Чалавек года». Заслужаныя ўзнагароды на ўрачыстым сходзе, прысвечаным Дню незалежнасці, уручыў старшыня аблвыканкама Іван Крупко. Лаўрэатаў вызначылі ў 7 намінацыях. Падрабязнасці ў наступным сюжэце.
Служба айчыне, як кажа старшыня аблвыканкама Іван Крупко, гэта не толькі абарона грамадзян і ахова іх спакою. Гэта яшчэ і штодзённая праца кожнага сельсавета на карысць роднай зямлі. Менавіта таму ганаровае званне ў намінацыі «Служу айчыне» сёлета прысуджана Ганне Сянько. Старшыня Колкаўскага сельвыканкама Петрыкаўскага района вядомая як прынцыповы, працавіты і высокакваліфікаваны кіраўнік. Дзякуючы свайму багатаму гаспадарчаму вопыту, хутка вырашае любыя задачы. Это очень высокая награда. Это не только мой труд, это и труд людей, которые стоят вместе с нами. Это работа наших депутатов, руководителей учреждений. Все вот вместилось в эту награду, за что я им очень благодарна. И ответственно, очень комбинат. Я очень тронута, что так высоко оценили мой труд. Адзін з лаўрэатаў намінацыі кіраўнік па выніках работы за 2025 Ігор Кірыня, галоўны ўрач Брахінскай раённай бальніцы. Пад яго кіраўніцтвам у медустанове з'явілася новае высокатэхналагічнае абсталяванне, а сама установа занесена на республиканскую и областную дошки гонору. Это заслуга прежде всего нашего коллектива за то, что мы выполняем ту социальную политику, которая сегодня в нашей стране по сохранению и укреплению здоровья наших граждан. Мы на самом деле стараемся дойти до каждого человека, мы стараемся людям нести здоровье, потому что здоровье – это самое дорогое, что у них есть. Адным з лідараў года аб'яўлена Наталья Мамрукова, намеснік старшыні Гомельскай абласной арганізацыі рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Сваёй галоўнай задачай яна бачыць росквіт нашай краіны і рэгіёна. Маштабныя іміджавыя праекты і велізарны аўтарытэт сярод жыхароў вобласці дапамагаюць ёй у дасягненні пастаўленых мэтаў. Я работаю не за награду, а я люблю работать с людьми, с молодежью. И для меня каждый мой проект – это частичка меня. И как говорил наш президент, и я с этим тоже согласна, что не только время выбрало нас, но и время конкретных дел. Я подхожу к каждому делу ответственно. Ответственно, предвидя, какой будет результат. Ну и результат, чтобы потом в дальнейшем работал на результат. Кожны, хто сёння падняўся на сцэну, заслужыў узнагароду сваёй працай і імкненнем зрабіць наш рэгіён лепшым і прыгажэйшым. Старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко адзначае, уручаць узнагароды ў Дзень незалежнасці вельмі сімвалічна. Гэта шчырая удзячнасць людзям, на якіх трымаецца наша родная зямля. Здесь люди разных профессий, от руководителя до специалистов. И действительно, это не какой-то промежуток работы, вычленен там за полгода, за год. Это вся его деятельность человека в той или иной профессии, посвящена тому или иному делу. Подводятся итоги, работает серьезная, тщательная комиссия, потому что номинантов очень много, более 150 человек. И сегодня вот 23 номинанта, вручена премия года, человек года Гомельщины. Поэтому с каждым годом она набирает обороты. И именно в этот день, где мы подчеркиваем развитие нашей Гомельщины, нашей страны, мы награждаем самых заслуженных людей Гомельщины. Поэтому сегодня все получили свои награды, все высокого уровня и очень заслуженные люди нашей Гомельщины. Ушанаванне людзей года ў Гомельскай вобласці праводзіцца ўжо амаль 2 дзесяцігоддзі. Ганаровае званне прысвойваецца за высокія дасягненні ў рабоце, творчы падыход у прафесійнай і грамадскай дзейнасці. Михаил Синицын, Владислав Козлов, тэлерадыёкампанія «Гомель». 200 юных пасажыраў, звыш дзесятка гарадоў і бясконцы поток уражанняў. Цягнік памяці зрабіў прыпынак у Гомелі. Што ўбачылі і з якімі эмоцыямі прыехалі ўдзельнікі патрыятычнага праекта ў горад над Сожам, даведалася Дар'я Дрожжа. Сярод пасажыраў цягніка памяці Ірына Лыдыкоўская з Добруша. Яе шлях да ўдзелу ў праекце пачаўся з сямейнага архіва. Дзяўчынка напісала эсэ пра свайго дзеда Тимофея Лапусава, авіяцыйнага тэхніка, які ў гады Вялікай Айчыннай адрамантаваў амаль 2700 самалётаў. Ордэн за отвагу і медаль за абарону Масквы. Гэта не проста звесткі з біяграфіі. Гэта тая памяць пра подвиг роднага чалавека, дзякуючы якой Ірына цяпер едзе у адным вагоне з сябрамі з усяго свету. Это была моя давняя мечта, так как моя подруга ездила на поезд памяти
2022 году, когда в этом проекте еще участвовало только два государства, это Россия и Беларусь. И вот когда я попала на этот поезд, я поняла, насколько же это классно. И я желаю всем десятиклассникам попробовать себя и тоже попасть на этот проект. Я стала более открыта, я стала больше общаться с людьми, мне стало как-то проще даже находить общение, проще находить друзей. Але каб трапіць сюды, прыйшлося пазмагацца. З 12 тысяч беларускіх заявак адабралі ўсяго 57. У выніку удзельнікамі сталі 200 падлеткаў з 18 краін. Новаторства 5-го юбілейнага з'езду удзел прадстаўнікоў не толькі Рэспублікі былога Савецкага Саюза, але і краін антыгітлераўскай коалиции. И у кожнага з удзельнікаў своя история. Когда мне позвонили и сказали: Вероника Гужель, мы вас поздравляем, вы прошли, я прыгала части по всей квартире, кричала маме: мама, я уезжаю! Когда мы уже встретились, я уже тогда начал осознавать весь масштаб этого проекта и начал уже тогда понимать, что, наверное, я ошибался, что, наверное, эмоции, которые я испытал, их недостаточно. Нас возят по разным местам боевой славы, воинской славы, и это очень интересно. Очень захватывающе. Каждый раз, как день заканчивается, кучу эмоций и впечатлений бывает от каждого города. Я завела друзей с многих стран, с Беларуси, с России, с США, с Южной Осетии. Очень много разных ребят и очень легко со всеми дружить. Можем продолжать переписываться, создавать чаты и поддерживать связь. Я приехала из Приднестровской Молдавской Республики, Приднестровье. Я не ожидала, что в ближайшее время поеду в Беларусь, но очень рада этой поездке, потому что здесь очень добрые люди. Климат хоть и жаркий, но в принципе комфортный для меня. Очень приятная атмосфера здесь царит. Я приехала из Абхазии. Мы посещаем очень много интересных музеев. Нам показывают разные города в России, в Беларуси. И эти знания нам в будущем, я думаю, очень сильно помогут. Мы все очень, что в Беларуси, что в России, что у нас в Абхазии, все люди очень добрые, улыбчивые. И они все отличаются своей особенной теплотой. В программе знакомства с Гомелем экскурсия по палацово-парковому ансамбле, наведывание предприемства Гомсельмаш и Спартак. Мы прибыли в Беларусь уже второй раз, потому что поезд проходил, начиная с Бреста до Гродно, Витебщины, Могилевщины, выехал на территорию Российской Федерации и вернулся в Беларусь в канун самого главного дня, Дня независимости Республики Беларусь. Посещая тот или иной город, ребята знакомятся с историческими местами, с военно-патриотическими форумами работы с молодежью, посещают знаковые мемориалы и комплексы. И, конечно, они получают надежную прививку от исторического забвения. 5-й раз я в поезде памяти. 5-й год. Вы знаете, я очень жду этих дней встречи с ребятами. И все всегда говорят: ну как, они отличаются? Да не отличаются они. Они ребята, которые строят будущее наших замечательных государств, наших стран. Это ребята, которые хотят жить, хотят передавать те знания, которые говорят в Великой Отечественной войне, дальше. И, конечно же, говорить о поезде памяти, в котором обязательно должны поучаствовать многие, для того, чтобы в сердце, чтобы навсегда была та великая память о той великой победы. Мемарыяла ахвярам геноциду беларускага народа і помніка маршалу Константину Рокассоўскаму школьнікі з розных краін прыйшлі, каб ушанаваць памяць тых, каму абавязаны мірным жыццём і свабодай. Яны ўсе нашчадкі пакалення пераможцаў. Так, Гомель стаў часткай вялікай памяці. Цягнік зноў адправіцца ў дарогу, забіраючы з сабой 200 сэрцаў, у якіх назаўжды застанецца часцінка нашага горада. Яны ўбачылі нашу сінявокую, нашу памяць, нашу гісторыю. Дар'я Дрожжа, Валерый Хапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Лоеве пасля маштабнай рэканструкцыі адкрыўся сучасны стадыён. Аб'ект заўважна павялічыўся ў памерах. Тут узвялі адміністрацыйна-бытавы комплекс, абсталявалі хакейную коробку, варкаут-зону і універсальную пляцоўку для валейбола і баскетбола. А на футбольным полі уклалі новае сінтэтычнае пакрыццё. Пра планы на абноўленую спартыўную арэну раскажуць нашы карэспандэнты. Вялікі спорт пачынаецца там, дзе гараць вочы і адступае страх цяжкасцяў. Менавіта так 3 гады таму Ульяна прыйшла ў лоеўскую спартшколу. Тады і здарыўся абсалютны мяч, лёгкая атлетыка і любоў да руху. Гэты характар загартоўваўся на старым стадыёне. Сотні кругоў, спартанскія ўмовы, сцёртыя красоўкі. Сёння правілы гульні змяняюцца, старая база засталася ў мінулым. Старый стадион был более такой несовременный. Он был более старый, без всех вот этих зон ворот. Он был маленькими воротами. А вот теперь появились большие ворота и больше возможностей заниматься. В будущем я хочу стать вратарем.
в футболе. И у меня вся семья, абсолютно вся спортивная, и родители меня к этому как бы натолкнули. Футбол для мясцовай спартыўнай школы абсалютна новы кірунак. Дзякуючы маштабнаму абнаўленню поля сёлета ў школе афіцыйна з'явілася асобнае футбольнае аддзяленне. Сучасны газон, новыя вароты і гарачыя вочы юных гульцоў. Гэта месца дае трывалую надзею. Менавіта з гарадскога пасёлка хутка выйдуць новыя чэмпіёны. С надеждой мы смотрим на то, что именно с небольших районных центров у нас в будущем будут ребята, которые пойдут в состав национальной сборной. У нас Виктор Михайлович Гончаренко, выходец из Хойников, и в его время таких условий не было. А условия, которые здесь есть, то, конечно, это ответственность, в первую очередь, наверное, самого населения для того, чтобы в будущем прославлять свой край. Поэтому убежден и уверен в том, что мы в будущем будем видеть спортсменов большого уровня непосредственно с Лоева. Сёння Лоеўская дзіцяча-юнацкая спартыўная школа – магутны цэнтр, дзе трэніруюцца больш як 120 хлопцаў і дзяўчат з усяго раёна. Каманда Мары расце па 3 асноўных аддзяленнях – дзюдо, вольная барацьба і лёгкая атлетыка. Пры гэтым у вёсках раёна працуе свой моцны выкладчыцкі склад. Абноўленая пляцоўка стала не проста месцам для штодзённых трэніровак, а будучай арэнай для правядзення маштабных спаборніцтваў. Сделана полностью масштабированная реконструкция. Обновлено футбольное поле с искусственным покрытием, обновлены беговые дорожки с искусственным покрытием, построена хоккейная площадка, также административно-бытовой комплекс новый возведен. Площадь значимая 3,5 гектара. На данном объекте будет заниматься легкоатлетика отделение футбола. Данный объект для нашего района очень значим как населению, так и юным спортсменам. Новый стадыён у Лоеве – чарговы крок у вялікай стратэгіі развіцця спартыўнай інфраструктуры Гомельшчыны. Наша вобласць паслядоўна стварае ўмовы ў кожным раёне. Пляцоўкі, басейны і спартыўныя комплексы з'яўляюцца ў невялікіх населеных пунктах. Гэта маштабная інвестыцыя дзяржавы ў будучыню ў кожнае дзіця, якое марыць пра вялікія перамогі. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі спрашчаны парадак прадстаўлення бясплатных спроб правядзення экстракарпаральнага апладнення. У сакавіку гэтага года для жанчын і сямейных пар грамадзян Беларусі гарантаваныя 2 бясплатныя спробы. Пры гэтым другая даступна да 49 гадоў, калі ў выніку першай ужо нарадзілася дзіця. З новымі зменамі працэдура стане даступна прасцей. Скасаваны рэгіянальныя камісіі па адборы пацыентаў, а ўсе бясплатныя праграмы цэнтралізавана выконваюцца на базе рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра «Маці і дзіця». Акрамя таго, у дакументах асобна прапісаны правілы правядзення другой папыткі, калі ў жанчыны ёсць на захоўванні крыякансерваваныя эмбрыёны, а таксама рэгламентаваны пытанні іх транспарціроўкі. Для того, чтобы провести данную процедуру ЭКО, необходимо супружеским парам, либо женщинам, не состоящим в браке, обратиться к врачу-акушеру-гинекологу. Это может быть государственной, либо негосударственного формы собственности организации здравоохранения, где женщинам будет проведено необходимое и мужчинам будет проведено необходимое медицинское обследование, будут определены медицинские показания и отсутствие медицинских противопоказаний. Для атрымання права на бясплатную спробу ЭКО неабходна звярнуцца ў РНПЦ «Маці і дзіця» з неабходнымі дакументамі і рэкамендацыяй урача. Біблія-бочка для аматараў кніг. У Ветцы з'явілася утульная грамадская прастора для інтэлектуальнага адпачынку. Праект рэалізаваны дзякуючы перамозе ў адкрытым конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў Гомельскай абласной асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў. На ўрачыстым адкрыцці незвычайнага вулічнага аб'екта пабывала наша здымачная група. Кнігі жывуць да тых часін, пакуль іх не толькі чытаюць, але і перачытваюць, казаў выдатны беларускі класік Якуб Колас. Грамадзянская ініцыятыва «Біблія-бочка» – магчымасць на час адхіліцца ад паўсядзённай гарадской мітусні і пагрузіцца ў цікавую літаратуру на ўлоне прыроды. Мы открываем не просто новую точку на карте, а уникальное пространство, новую в нашем городе, библиотеку под открытым небом. Прежде всего, мы хотим приобщить маленьких деток к книге, к литературе, к чтению, мамочек с колясками, граждан почтенного возраста, которые захотят просто отдохнуть в теньке, в прекрасной обстановке, насладиться чтением.
Ідэя стварэння арыгінальнай хаткі-альтанкі для кніг у выглядзе бочкі належыць чытачам цэнтральнай бібліятэкі. Менавіта яны выказалі жаданне займацца любімай справай на свежым паветры. Праект рэалізаваны дзякуючы перамозе ў адкрытым конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў у Гомельскай абласной асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў. Агульная сума склала 17,5 тысяч рублёў. 10% па умовах конкурсу были собраны мясцовыми жыхарамі. Есть библиотека, в которую мы, старое поколение, продолжаем ходить, потому что там интересные очень встречи, там диалоговые площадки, там конкурсы. Это была наша инициатива, вот мы ее придумали. По сути дела, нас поддержала библиотека. Мы обратились ко всем жителям города. Это все, конечно, нам помогли сделать. Как бы библиотека на самообслуживании получается. Что хочу, то смотрю, что хочу, то подключаю. Я думаю, это будет интересно. У стагоддзі гаджетаў асабліва важна захаваць цікавасць да кнігі у падрастаючага пакалення. Я очень люблю книги. Люблю открывать для себя новые и интересные истории и рассматривать яркие картинки. С удовольствием буду приходить сюда с друзьями. Нас окружает огромное количество информационного шума. И очень важно в этом потоке уметь остановиться и взять в руки настоящую книгу. Ведь это ни с чем не сравнимое чувство, когда ты переворачиваешь страницы и наслаждаешься вкусом каждого прочитанного слова. На адкрыцці бібліябочкі ладзіліся цікавыя інтэрактыўныя пляцоўкі. Тут можна было даведацца пра стараабрадніцкую літаратуру, зрабіць адбітак на друкаваным станку, паўдзельнічаць у вясёлых гульнях и викторинах. Проект будет содействовать формированию любви и культуре к родному краю. Мы будем популяризировать белорусских авторов, краеведческие издания. В планах у нас проведение тематических мероприятий, проведение акций, конкурсов, мастер-классов и создание творческой развивающей среды. Грамадзянская ініцыятыва «Бібліябочка» дазваляе дакрануцца да мудрасці вялікіх аўтараў і выбраць выданне ў друкаваным, электронным або аўдыёварыянце. Таксама кожны жадаючы можа папоўніць зборнікі грамадскай бібліятэчнай прасторы, каб аб'ядноўваць пакаленне праз кнігу. Вераніка Варашыльна, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Веткаўскага района. Падарунак аматарам гісторыі роднага краю да Дня незалежнасці. У палацы Румянцевых і Паскевічаў стартаваў выставачны праект «Мая Гомельшчына. Гісторыя і сучаснасць». У адной зале гісторыя рэгіёна ад старажытнасці да нашых дзён. Асновай экспазіцыі – унікальныя археалагічныя знаходкі. Прадметы побыту, гістарычныя артефакты і публіцыстычныя матэрыялы. Асаблівая ўвага багатай культурнай і гістарычнай спадчыне, а таксама дасягненням рэгіёна. Выстава аб'ядноўвае мінулае і сучаснасць, дэманструе пераемнасць пакаленняў. Праект стане часткай комплекснай экспазіцыі, у склад якой увойдуць таксама пастаянна дзеючыя лакацыі, старажытная гісторыя Гомельшчыны и Беларусь 21 стагоддзя. Этот проект, он призван заинтересовать разными историческими периодами нашего края, чтобы, ознакомившись здесь с яркими, интересными артефактами, наши посетители, гости города, гости дворца, позже могли ознакомиться и с нашей исторической экспозицией, и с другими выставочными проектами, которые шире раскрывают темы, представленные здесь, в этом зале. Выстава «Мая Гомельшчына. Гісторыя і сучаснасць» адкрыта для наведвальнікаў з 3 ліпеня. Беларусь у ярких колерах. Сумесная акция громадского объединения «Белая Русь» и телерадиокомпании «Гомель» протягивается. Удельниками проекта стали 30 дошкольников дзіцячага сада номер 57 города Гомеля. Дети атрымалі ў падарунак уникальные интерактивные размалёўкі. Яны дапамогуць не только навучыцца маляваць, але і з цікавасцю вывучаць сваю краіну. На сторонках обновленного выдання дзяржаўныя сімвалы, а таксама славутасці рэгіёна. QR-код вядзе на телевизийный выпуск инструкцию. Учиться любить Родину, это, конечно же, и все идет из семьи. Но и в учебных заведениях очень много уделяется этому внимания. Но если школьник, дошкольник получит такое красочное издание, ведь все запоминается то, что прошло через эмоции. Если мы подарим сегодня в первую очередь детям эмоции, чтобы они совместно с родителями, тем более на каждой страничке есть QR-код, куда можно перейти на видеоурок, посмотреть, как это происходит, все это расскажут. Буду рисовать флаг нашей Беларуси. Какими цветами? Красным, зеленым и белым. Проект стартовал у мінулым годзе да Дня ведаў и ахапіў 16 тысяч першакласнікаў. До Дня незалежнасці размалёўкі атрымаюць і выхаванцы раённых дошкольных устаноў. У будучым выданне дапоўняць новымі гістарычнымі і архітэктурнымі аб'ектамі і распаўсюдзяць у іншых рэгіёнах краіны.
Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.